Хвала Ісусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, на нашій духовній зустрічі «Голос душі» під опікою слуги Божого Едварда Войніловича. Місяць липень розважаємо над пілігримками до санктуаріїв Білорусі. І особливо огульно-белорусская у нас такая заохота до молитвы о погоде на нашей земле, в Європі і во всім світі. І повстає питання, як ми розважали минулого разу, чи ви минулої неділі були в костьолі церкві, чи молилися до Бога разом з усім присутнім народом о погоді на нашій землі? Чи молитеся в сім'ях так само о погоді на нашій землі? І тому закликає нас Богородиця, Найсвятейшая Дева Марія, справді до однодумного такого звороту до Бога. Стукайте, і буде вам відчинено, просите, і отримаєте. Переживаємо природні, систематичні водні катаклізми, які примушають нас задуматися. А магчима, це пересторога, попередження, палець Божий. Люди не тільки в нашій країні, але, як бачимо по телебаченні, в різних куточках світу, де закранає природні катаклізми, закранають. Люди повторяють як мантру одно і те ж слово – апокаліпсис. В різних країнах і на континентах. Откуль вони ведають про цю святую книгу? Откуль у їх розумінні, що ця книга бяди і розплати? Про її чули вушами, а тепер відчувають на самих себе бяду. Подобно, як перед Чорнобильською катастрофою бядою, люди чули про радіацію, опромінювання, посміювалися, але після бяди бачили страшенні наступства. І відчуваємо до сьогодні цю бяду. Так люди перед потопом сміялися з Ноя, який по загаду Господньому послухняно будував ковчег, і врятувався він і його сім'я. Тепер ми бачимо наступства всемирного потопу, як і по телевізорі тепер наступства наводнення во всім світі. Переконуємося, що вода може змити все чоловічество з поверхні землі, земного шара. Думали, що апокаліпсис – це книга біблійної казки. Бачиш, про святі книги життя Євангелії, 4 євангелістів, ані слова не говорять, в яких Ісус Христос закликає до поєднання з Отцом Небесним, з ближніми, живіться як брати і сестри. Закликає не тільки на протягу всього Христос свого земного життя, але навіть на Голгофі, з крижа, цих слов і голосу люди не чують, але бояться. Чуємо слова Ісуса Христа з Євангелії святого Луки. І сказав натовпу: коли бачите хмару, яка підіймається з заходу, одразу кажете: дощ буде, і так відбувається. Коли джме півдневий вітер, кажете: спекота буде, і так відбувається. Криводушні, обличчя землі і неба розпознавати умієте, як же часу этого не познаєте. Чому ж ви і по самих собі не судите, що слушное? Прогноз погоди розпознаємо і приймаємо, рихтуємося, а ось на прогноз попередження Біблії, Слов Божих, бути готовими у віри,
лексеважым не звяртаем уваги. Не толькі Багародзіца просіць народы да малітвы і веры, разумей вяртання да Бога, але і сам Ісус Христос заклікае да малітвы. Глядзіце, каб хто вас не звёў, бо народ паўстане на народ, паўзнікнуць паморак і землятрусы. Що гэта пачатак пакутаў, любоў астыне, але той, хто вытрывае да канца, будзе збаўлены. Маліцеся, заклікае Христос. Калі ўбачыце агіду спусташэння, прадказаную пророкам Даніілам, яка пануе на святым месцы, суд Божий пры дзвярах. В садзе аліўным Христос прост заахвочвае вучняў маліцца разам з ім. Чувайце і маліцеся, каб не паддацца спакусе, бо дух ахвочы, але цела слабое. А як маліцца, запыталі Ісуса апосталы. Навучы і нас маліцца. І Ісус кажа, калі моліцеся, гаварыце, Ойча наш. Напрыканцы памолімся разам з вами. Калі вы будете адпускаць людзям правіны іхнія, то Айцец ваш нябесны адпусціць вам, кажа Христос. Любіце Бога твайго чым сэрцам тваім і ближняга твайго, як самога сябе. Прырода чакае ад чалавека, переконваемся, або часта злагоднага брата становіцца зацятым, бязлітасным ворагам стыхіяй. Тая, якая была калыскаю для чалавецтва і радасцю ад ранняга дзяцінства да глыбокай старасці, што карміла і давала жыццё, пачынае караць смерцю. У людзях абуджаецца страх і боязнь перад невядомым. Гэты страх адных паралізуе, іншых штурхае да дзейнасці. Всё віруе в адваротным кірунку. Не да Бога, ад Бога. Цнота пераследуецца, вера, малітва. Распуста ў пашане, ашуканства, абман мае 3 стрыжні. Кнігі без мудрацоў, а мудрацы без кніг. Жывёлы ўспрымаюцца за людзей, людзям падобным, а людзі за жывёл. Заўсёды вучацца, але ніколі не могуць дайсці да разумення праўды. Другога паслання Цімафея, 3 раздзел. Шановныя, амаль все тыя, хто астыў у веры і малітве, адышоў ад Бога, а магчыма і выступае супраць яго, бо астыў у малітве. Сям'я перестае быць хатнім касцёлам, а касцёл перестае быць для такой сям'і домам. Тэалогія смела сцвярджае, калі зло ў чалавечай супольнасці становіцца структураю вырашальнага характару, тады можа абудзіцца Божая справядлівасць. Святое Пісанне навучае, што Божая кара мяркуе на дапушчэнне праз Бога і выкарыстанне зла, якое бунтуе светам. Зло караецца злом, знішчаецца праз зло. Настане крытычны момант самазнішчэння як у асобным чалавеку, так і ў глобальным маштабе. Караю біблейскай гісторыі былі эпідэміі, хваробы, напады абарыгенаў, рэвалюцыі, рабствы, перавароты, парушэнне стану прыроды, землетрасенні, навадненні, каметы. Божая кара праяўляецца ў тым, што Гасподзь затрымлівае сваю дзейнасць. Калі ён перастае глядзець на свет сваімі міласэрнымі вачамі, тады лёс свету становіцца неміласэрным. Калі Гасподь перастае пра яго клапаціцца,
Земля напаўняецца бязладдзем. Калі Гасподзь забірае сваю апякунчую руку, абуджаюцца стыхіі. Калі перестае гаварыць прыродным катаклізмам, водам, лавінам і магмам сваё адвечнае стоп, яны вырываюцца з-пад Божай улады, распачынаецца Армагеддон, всё спусташае смерць. І гаворыцца пра гэта ў псалме 104. Калі закрыеш аблічча сваё, трывожацца, калі забіраеш ім подых свой, гінуць і ў пыл вяртаюцца. Сёння светам ўсё больш авалодвае насілле, зуб за зуб, а не жыватворчы дух Євангелля любові. Творця паслухае, не будзе яго ў свеце, тады з усёй сваёй сілай вернецца безладдзе, хаос. Стыхійныя сілы прыроды сутыкнуцца з велізарнай сілай спрадвечных ворагаў, якія ніколі немагчыма аб'яднаць агонь і ваду. Зямля, агонь, паветра і вада распачнуць змешвацца паміж сабой, распачнуць перамяшчацца тэрыторыі, мацерыкі і ўзаемна паглынаць адзін аднаго. І знікла кожная выспа, і гор не стала. Читаем кнізе Адкрыцця, Апакаліпсіс, 16 раздзел, 20 стих. Наступствы планетарнага характару пачынаюцца з сэрца чалавечага і яго волі. Пры разладзе духоўнай внутранай сувязі з Богам, праз малітву і добрыя ўчынкі настае крызіс, разлад вонкавы, матэрыяльных рэчаў і часовых ідэй. Праблемы і хваробы, на якія не спадзяваліся, не чакалі, якіх зусім не ведалі хваробаў. Калісьці ў 20 стагоддзі ведалі якіх сотню-дзве розных хваробаў, а цяпер тысячамі хваробаў, і з якімі прыходзіцца змагацца многія гады або цярпець усё жыццё, калецтва, разводы, страты. Адхіліўшы всемагутную Божую падтрымку, рассыпаецца ўсё часовае наваколле, на якое так спадзяваліся, як аснова жыцця і быту. Не забудь, брат і сестра, всё атрымаецца дзякуючы Духу Божаму і нашай еднасці з Творцам. Не забудь. Слухай уважліва. Як наша фізічнае цела жыве дзякуючы духу душы, несмяротнай душы, якая трымае яго жывым і здаровым, а таксама ўсе органы і клеткі, так Гасподні Дух трымае в гармоніі весь сусвет, макра- і мікрасвет. Памыляецца, хто думае, што прырода аб'яднана законамі парадку і гармоніі, і што так будзе заўсёды. Зусім наадварот. Прырода – гэта суіснаванне супрацьстаянняў, каэкзістэнцыя варожых сабе, зусім неўспрымальных сіл, агонь і вада, святло і цемра, цяпло і холад, добро і зло, жыццё і смерць. У разуменні стварэння свету, які фарміруецца з хаосу, паралельна выпрацоўваецца і абмежаванне, якое не дае магчымасці адной стыхіі хаатычна знішчыць іншую. Так існуе сусвет і наша зямля, якая толькі в акіяне самога Бога, Творцы сусвету, в якім всё існуе, і толькі з Богам з'яўляецца добрай і прыхільнай, бо Гасподь
Айчець нябесний добрий, каже Ісус. Сілай об'єднання, яка тримає світ во взаємній гармонії, є присутність і дійність Божого Духу, як в тобі, сестра і брат, і во мне присутнічає душа. Ми живемо, сусвіт живе, бо Господь в їм і його тримає. Процесс творения проходит до сегодняшнего дня. Что такое весна и осень? Обновление. Господь не перестает стремливать свет, амаль в штучной, позахаотичной гармонии. Хлеб має великое значение, каже Папа Бенедикт XVI, але большее має свобода значение. А найбольшее значение має довготривалая отданість і вірна долученість до Бога. Вірність Богу, каже Папа Бенедикт. Помолимся. Отче наш, який єсть на небі, святися ім'я Твоє, прийди володарство Твоє, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, і відпусти нам провини наші, як і ми відпускаємо винуватим нашим. І не уводь нас у спокусу, але збав нас від злого. Амен. Протяг этого розважання наступної зустрічі. Прийміть в покорі Божие благословення і розважте над почутими словами. Благословение Бога Всемогутного, Отца и Сына, и Святого Духа, нехай сиде на вас и на весь наш народ, и застанеться назавсёди. Амен.